Біскуп Олег Буткевіч наведаў парафію святых апосталаў Петра і Паўла ў Дрысвятах. Афіцыйная візітацыя віцебскага ардынарыя адбылася ў нядзелю 9 ліпеня. Для парафіі прыезд іерарха стаў сапраўдным святам. Будем сустракаць біскупа нашего, які к нам не так часто приезжает. Вот, запросил ксёндз, чтобы выступили для людей. Тут собирается вся парафія на юшку. Людзі вельмі чакалі высокага госця. Там, каб яго дастойна сустрэць, ва ўсім дапамагалі свайму святару. Сама вёска кажуць пра сябе, бо мы ўсе як адна сям'я і адзін аднаму дапамагаем. Таму прыгатаванне да такой урачыстасці не было цяжка. Каб прывітаць свайго пастара, усе вернікі выйшлі з храма. Па традыцыі іерарха сустрэлі каля галоўнай брамы з хлебным караваем. Паважаны ксёндз біскуп Олег, мы рады вітаць вас у нашай дрысвяцкай парафіі. Вось нават Сонька выглянула, як вы прыехалі. Выпрашылі, пакуль стаялі. Біскуп акрапіў вернікаў святой вадой і запрасіў прайсці ў святыню. Перад святой імшой Эмілія Шавэла распавяла пра гісторыю парафіі, а потым вернікі прывіталі свайго пастара. Акрамя традыцыйнага букета кветак, біскуп атрымаў слоік мясцовага мёду. Потым распачалася святая імша. У сваім слове да вернікаў біскуп Олег Буткевіч узгадаў часы ваяўнічага атэізму і заклікаў вернікаў захоўваць і перадаваць сваю веру наступным пакаленням, каб больш гэтыя страшныя часы не паўтарыліся. Бо калі зараз вера адкрыта і не пераследуецца, у сучасным свеце вельмі шмат розных спакус, якія адцягваюць чалавека ад сапраўднай веры. Біскуп заклікаў вернікаў не працаваць у нядзелю, адказна ставіцца да сваёй працы і рабіць усё на славу Божую. Пасля святой імшы вернікі мелі магчымасць сустрэцца са сваім пастарам і абмеркаваць з ім асабістыя пытанні. Ды і сама абстаноўка да гэтага заахвочвала. Праходзіла гэта на прыкасцельным пляцы, дзе прама перад уваходам у храм быў пастаўлены стол з пачастункамі. А яшчэ парафіяне частавалі ўсіх гасцей юшкай, якую зварылі прама тут каля касцёла. У гэты ж час гурт «Вярба» парадаваў усіх сваімі песнямі, якія гучалі і на беларускай, і на польскай мовах. Пробач парафіі ў Дрысвятах вельмі задаволены сваімі вернікамі. Вельмі добрыя людзі, адкрытыя людзі, такія міласэрныя. Толькі што такая сітуацыя цяпер нестабільная. І для гэтага трэба казаць святое слова, дапамагаць і ўчынкамі, і словам. А як былі сёння на гэтай урачыстасці, то бачна. Нягледзячы што, вёска цяпер і сцена, і агароды, і ўсё, людзі ўсе працуюць, але поўны касцёл, усе сабраліся. Это кажуць пра тое, што пан Бог патрэбны, і пан Бог жыве ў нашых сэрцах. Спевы не абышліся без Эміліі Шавэла, якая і тут брала самы актыўны ўдзел. Спадарня Эмілія лічыць, што багатая гісторыя парафіі, пра якую яна распавяла ў храме, сваёй энергетыкай уплывае і зараз на гэтую мясцовасць. Я думаю, што ўплывае, канешне. Таму што, ведаеце, хто не ведае свайго мінулага, не мае будучыні. І таму стараемся. Ну, я як кравед гэтай мясцовасці, стараемся і дзецям прывіваць любоў да гісторыі, любоў да веры нашай. На думку краязнаўцы, людзі павінны памятаць гісторыю, каб не паўтарыць тых памылак ваяўнічага атэізму, калі знішчаліся храмы. Не абмінуў трагічны лёс і касцёл у Дрысвятах. Калі забралі ў вернікаў, ён быў знішчаны. Падлогу мясцовыя, напэўна, жыхары пабралі дошкі, пагарадзілі сабе свіням загарадкі. Ну, моладзь таксама лазілі на верхатуру там, і крыжы былі знішчаны, дах знішчаны. Студэнты прыязджалі, так вось алтары якраз і папалілі студэнты, як прыязджалі, вогнішчы рабілі. Зараз храм адноўлены. Зроблены ён з дрэва, таму мае асобую энергетыку. Ёсць свая прыгажосць. У прыгожых старадаўніх касцёлах, напрыклад, дзе ёсць архітэктура барочная ці гатыцкая. Вось і свая, вось такая, изюмінка, сваё адчуванне прысутнічае заўсёды і ў драўляных касцёлах. Бо чаму? Старыя асабліва касцёлы, это будынкі святыні, у якія укладалася душа чалавека. Яны заўсёды будаваліся з малітвай.
з развагай, прадумана. І гэта не можа не ўплываць на чалавека. Вернікі вельмі ганарацца тым, што біскуп паходзіць менавіта з Браслаўшчыны, таму яго прыезд на малую радзіму ўспрымаюць як сапраўднае свята. Гэта вялікае шчасце бачыць такога чалавека у нас тут, у нашым родным краі. Я студэнтка, я зараз вучуся ў Мінску, хожу там у парафію, у каплічку маленькую, але калі прыехала сюды дадому, я адразу ўбачыла нашага біскупа Олега. Для мяне гэта была вялікая радасць і вельмі значная падзея. Для іерарха таксама прыезд у роднай мясціны перажываецца па-асобаму. Кліканне, дзе просто жывуць твае родныя людзі, не толькі сям'я, але тыя блізкія людзі, якіх ты ведаеш. Заўсёды накладае свой адбітак на гэтыя візіты, на гэтыя сустрэчы, які адбываюцца тут. Напэўна, родная зямля асабліва ўплывае на чалавека. Нягледзячы на высокі духоўны сан, біскуп для парафіянаў застаецца сваім самым блізкім чалавекам. Мы яго проста любім. Ён наш, і ён, ведаеце, ну як бы вам сказаць, бывае такі недасягальны, то есть недзе над намі. А ён наш, ён блізкі. Мы з ім можам і абняцца, і увогуле паразмаўляць, і па душы паразмаўляць, ён проста наш. Напрыканцы ўрачыстасці вернікі запрасілі высокага госця часцей бываць у трысвятах, дзе яго заўсёды чакаюць.